Хочу предупредить, тот, кто на беде людей наживается, пощады им никогда не будет. 35 ортопедов, да? В основном ортопеды, да? Ортопеды-травматологи, так точно? Ортопеды-травматологи. 35 человек. Пасля масавых паведамленняў у СМІ аб затрыманні лекараў мы пачалі сваё ўласнае расследаванне па справе артапедаў. І тады ў нас было два меркавання аб тым, што насамрэч адбылося. Першае, найменш верагоднае, гэта тое, што сілавікі сапраўды выкрылі новую карупцыйную схему і сапраўды спрабуюць яе ліквідаваць. Гэта была найменш імаверная версія на нашу думку, бо мы рабілі расследаванне пра карупцыю на рынку эндапратэзаў яшчэ ў 2019 годзе, і схемы нікуды не зніклі. Другое нашае меркаванне было ў тым, што зараз адбываецца тое самае, што і пры першай справе медыкаў. Калі ўлады ўчынілі паказальную расправу, а схемы пакінулі дзеля таго, каб яны працягвалі прыносіць прыбытак. Аднак мы нават не маглі сабе ўявіць, што знойдзем у выніку, а менавіта самую маштабную, бессаромную схему манапалізацыі рынку эндапратэзаў. Гэта перадача «Давайте разбирацца». З вами Вольга Ратмірова, і сёння у нашым выданні. Зворотный бок медаля белорусской бесплатной медицины. Резко начались боли, поэтому, чтобы долго не стоять в очереди на бесплатный эндопротез. Як тысячи хворых белорусов пакутуюць от болю у чарзе на операцию. Выкоренение коррупции ці перадел рынку. Мы к этому не имеем ни малейшего отношения. Лекары прыватнай клінікі пра магчымыя матывы чарговай справы медыкаў. Пра зношанасць і дэфармацыю апорнага тазасцігнавога сустава чалавек адчувае моцны боль пры руху і не толькі. Выйсце пратэзавання. Яшчэ 3 гады таму пра свой досвед ужыўлення пратэзу нам распавёў адзін з беларускіх пацыентаў. Чтобы прийти сюда на передачу, я 1,5 суток не делал никаких активных движений. У Беларусі ў дзяржаўных лякарнях аперацыю па замене суставаў на беларускія пратэзы робяць бясплатна. Але беларусы робяць выбар на карысць імпартных пратэзаў з-за тэрмінаў гарантыі і якасці. Дело в том, что при постановке импортного протеза, импортные так называемые протезы, они построены и сконструированы таким образом, чтобы облегчить и минимализировать какие-то риски во время операции в плане доступов операционных. То есть это мини-инвазивные доступы, это определенные срезы костной ткани, это щадящие методы постановки, это щадящие инструменты, при помощи которых работают на мягких тканях. Всего этого нету у протезов белорусского производства. И достаточно много осложнений после протезирования белорусских протезов. Это ранние послеоперационные инфекционные осложнения, поздние осложнения. Тым не менш, беларускія пратэзы самыя даступныя, бо іх можна паставіць бясплатна. Тэарэтычна, а насамрэч на іх велізарная чарга. У сакавіку 2022-го хірургі аперавалі тых, хто стаў на чаргу 5 гадоў таму. Па дадзеных за 2019 год яшчэ тады ў агульным беларускім лісце чакання было больш за 15 тысяч пацыентаў. Гэтыя людзі чакаюць аперацыі гадамі, змагаюцца з болем і марнуюць каштоўны час свайго жыцця. Тым беларусам, якія не хочуць і не могуць чакаць свае чаргі, дзяржаўныя шпіталі раней маглі паставіць імпартны эндапратэз платна. Да пачатку крымінальнай справы супраць артапедаў імпартны тазасцігнавы пратэз у дзяржаўных шпіталях каштаваў прыкладна $3000. Пацыент плаціў за імпартны пратэз і фармальна за магчымасць атрымаць дапамогу хутчэй. Бо не ўсе пацыенты, якія атрымліваюць пенсію $220 ці сярэдні заробак у 500, могуць дазволіць сабе аперацыю нават за $3000. Таму і чэргі на іх не такія вялікія, як на цалкам бясплатнае пратэзаванне. Чтобы долго не стоять в очереди на бесплатный эндопротез. Мне предложили эндопротез с Меднефью в Швейцарии, сказали, что он самый хороший, самый нормальный. І тут увага, першая схема не галоўная. Калі гаворка ідзе пра тазасцігнавыя пратэзы, то часцей за ўсё беларусам прапануюць эндапратэзы амерыканскай фірмы Депью, нямецкай Вальдемар Лінк і швейцарскай Медакта. Насамрэч, 3 дылеры гэтых пратэзаў падзялілі рынак паміж сабой. І нават прадстаўнік адной з такіх фірмаў распавёў нам, што на беларускім рынку канкурэнцыя адсутнічае. 3 компании, точнее основных 3 было, нам
последние моменты. То есть, если бы на рынке было, как в Польше, там, ну, хотя бы там 5-10 компаний, и местные дистрибьюторы тоже бы начали снижать цены. То есть, все утыкается в конкуренцию по поводу ценообразования. А цяпер глядзім, як гэта адбіваецца на пацыенце. Мы вывучылі кошты на пратэзы ў суседняй Расіі, там яны ўдвая ніжэйшыя, чым у Беларусі. Ну, потому что прямой поставки нету. То есть это поставка через определенных лиц, которые хотят себе какой-то определенный процент. Увы, ни у кого, кроме этих людей, эти протезы не купить. Улады пра гэтую схему бадай не маглі не ведаць. Мы яе паказвалі яшчэ ў 2019 годзе, справа медыкаў адгрымела, за краты трапіла шмат вядомых дактароў, але ці змяніліся пасля гэтага правілы на рынку? Намеснік міністра аховы здароўя Ігар Ласіцкі, які падпісваў рэгістрацыйныя пасведчанні замежным кампаніям і тым, хто сёння з'яўляецца манапалістамі, здавалася б, трапіў за краты на 6 гадоў, але ўжо праз 2 гады пасля суду выйшаў на волю. Это уже было довольно давно, 4 года прошло, ничего не поменялось. Розница доходила там и до 40% просто у цене, глядячи, які вытворцы. До речі, дилери – гэта неафіцыйныя прадстаўніцтвы вытворцаў. Напрыклад, фірма вытворца пратэзаў ДПЮ належыць сусветна вядомай кампаніі Johnson & Johnson. Яна мае ў Менску сваё афіцыйнае прадстаўніцтва, але правы на продаж іх пратэзаў у Беларусі чамусьці належаць індывідуальнай прадпрымальніцы Святлане Сыцік, перакладчыцы з французскай мовы са Смалявічу. Запомніце гэта імя, мы яшчэ вернемся да гэтай асобы ў другой частцы нашага расследавання. Дык вось, мы звярнуліся ў афіцыйнае прадстаўніцтва Johnson & Johnson па каментары, вось што яны адказалі на e-mail. У нашай кампаніі няма дамовы з ІП «Сыцік». Мадэль бізнесу кампаніі не прадугледжвае эксклюзіўных дамоваў. Наша кампанія не кантралюе і не рэгулюе цэнаў перапродажу. Пратэз са Швейцарыі, напрыклад, ці з Францыі, неважна, ён выязджае з завода па адной цане. У Беларусь ён прыязджае ўжо зусім по іншай цане. Чым яны займаюцца? Яны займаюцца накруткамі. То бок, так як яны не могуць зарабіць у Беларусі, яны засноўваюць цэлую сетку фірм-пракладак, і ў выніку, калі тавар ужо паступае ў Беларусь, ён уже каштуе ў 2 разы больш. Ці нават у 3. І тут нават за прыкладамі не трэба далёка хадзіць, дастаткова проста ўзяць цены, па якіх закупляюцца гэтыя пратэзы па тэндерах, напрыклад, у Расіі або ў Украіне і ў Беларусі. Такім чынам, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага расследавання? Беларускія ўлады стварылі ў краіне сістэму, пры якой пацыенты пераплочваюць за эндапратэзы. І вінаватыя ў гэтым не лекары, якія гэтыя пратэзы раяць. Беларускія ўлады не кантралююць кошты і не ствараюць канкурэнцыі. Але гэта толькі пачатак. Тое, што зараз адбываецца з лекарамі, артапедамі, стварыла новую схему з прыкметамі карупцыі. Першым галоўным эфектам масавых арыштаў дактароў стала тое, што ў дзяржаўных клініках перасталі аператыўна ставіць імпартныя эндапратэзы. Гэта значыць, беларусы страцілі магчымасць хутка замяніць няспраўны орган. Мы патэлефанавалі ў шэраг клінікаў пад выглядам пацыентаў, і гэту інфармацыю нам пацвердзілі ў 6-й гарадской клінічнай лякарні, РНПЦ траўматалогіі, нават у прэзідэнцкай клініцы. На сегодняшний день не ведется ни запись на очередь, ни сами операции не проводятся. Пока это все поставлено на паузу. В данный момент эта услуга приостановлена. Когда возобновится, не могу вам подсказать. У нас запретили протезирование в связи с коррупцией, с тем, что сидит врачей, 35 врачей-травматологов в СИЗО КГБ. Як сцвярджаюць беларускія ўлады, гэта адбылося таму, што нячыстыя на руку лекары раілі пацыенту пратэз пэўнага вытворцы, за што атрымлівалі ўзнагароду. Не просто подсказывали, как я говорю, людям, лежащим на операционном столе, какие импортные запчасти им в тело вставить там, ортопедические, а прилично за это от иностранцев получали взятки. Але ці ў гэтым насамрэч прычына масавых затрыманняў? Як мы высветлілі падчас нашага расследавання, ў Беларусі ёсць прыватная клініка, у якой лекары могуць раіць замежныя пратэзы і зарабляць на гэтым без рызыкі трапіць за краты. Пацыент з хірургам узгадняюць мадэль эндапратэзу аптымальную для канкрэтнага выпадку. Далей болей. Як распавялі нам праз тэлефон працаўнікі клінікі, сёння, калі знікла магчымасць хутка прааперавацца ў дзяржаўных клініках, беларусы могуць звярнуцца ў прыватную лякарню «Мерсі».
Вось столькі тут аперацыя каштуе не $3000, як у дзяржаўнай лякарні, а ад 6,5 до $8000. Цікава, на каго разлічаны гэты цэннік. Пры сярэдняй пенсіі ў $220 беларускаму пацыенту давядзецца не есці, не піць, і пры гэтым усё роўна на аперацыю яму давядзецца збіраць каля 3 гадоў. У нас производство США и производство Швейцарии. По США у нас DePuy. Средняя цена 17 тысяч белорусских рублей. 17 500. Ничего себе, ну да, дороговато, конечно. А много у вас прям клиентов за такие деньги операции делает? Да, очень много. Дактары Мерсі ставяць імпартныя пратэзы ўсё тых жа беларускіх дастаўцаў Крылайн, ІП «Сытик», і іх пратэзы гэта Медакта і DePuy. Апошнія ад пастаўніка ІП Святланы Сытик. Нагадаем, яна пастаўляла і, відаць, працягне пастаўляць пратэзы за кошты вышэйшыя, чым у суседзяў. Мы тэлілі ёй цэлы тыдзень і так і не датэліліся. У клініцы Мерсі нам паведамілі, што яны маюць 3 пратэзістаў, якія аперуюць. І калі дапусціць, што кожны з іх зробіць прынамсі 3 аперацыі на тыдзень, клініка за месяц заробіць пры самых мінімальных падліках $250,000 або $3 мільёны за год. Нагадаем, мы бяром самую танную аперацыю і невялікую колькасць пацыентаў. Колькі пераплацяць беларусы, якія страцілі магчымасць ставіць замежныя пратэзы ў дзяржаўных лікарнях? Сумарна $1,5 мільёна пры самых мінімальных падліках. І гэта без уліку таго, што пацыент і так ужо пераплочвае пастаўнікам пратэзаў. На данный момент протез иностранного производства вы не поставите уже нигде в Беларуси, кроме как определенной клиники частной. Да? Очередь на плановое протезирование, она, конечно же, удлинилась. Потому что были задержаны именно те штучные врачи. Калі б дзяржава зліквідавала схему пераплат пры куплі імпартных эндапратэзаў, вярнула іх усталяванне ў дзяржклінікі, аперацыі для беларусаў каштавалі б адназначна танней. Замест гэтага сёння пацыенты вымушаны звяртацца ў прыватны медцэнтр і плаціць за аперацыю ў літаральным сэнсе утрая даражэй. Дык у чыіх усё ж такі інтарэсах дзейнічаюць беларускія ўлады? 3 незалежныя крыніцы паказалі ў бок старэйшага сына Александра Лукашэнкі. Аднак гэта толькі іх меркаванні, дакументаў, у якіх была прапісана доля Віктара Лукашэнкі, у нас няма. Але ёсць цэлы шэраг ускосных сувязяў, якія вядуць таксама ў гэты бок. Давайте разам праверым факты, а высновы хай кожны робіць сам для сябе. Есть у меня информация, что это клиника его сына. То есть, скажем, 100% я не могу гарантировать, что это так. Старшего. Это Виктор, да? Получается, да. Это просто убрать конкурентов. Потому что все-таки единственная клиника, которая ставит протезы, это Мерси. Все-таки не имеет отношения Виктор Лукашенко. У Александра Григорьевича есть любимый сын Виктор, который приложил определенные силы к открытию этого бизнеса. Поучаствовал в финансировании, поучаствовал в скорейшем урегулировании определенных документальных формальностей. Итак, знаёмімся. Уладальніка ўсяго 4. Першы Максім Тураў, доля 25%. Як мы высветлілі з дапамогай кіберпартызанаў, Тураў працаваў у кампаніі «Захад Трансэкспедыцыя», што валодае газаперапрацоўчым комплексам пад Берасцем. А да гэтага ў кампаніі «Энергаойл», што кантралюецца бізнесоўцам Алексеем Алексіным. Тым самым тытунёвым каралём, які удзельнічаў у арганізацыі байкерскіх злётаў, што наведваў Віктар Лукашенко. Але гэта даволі далёкая сувязь. Ідём далей. Другі ўладальнік клінікі Мерсі Людміла Няронская мае долю ў кампаніях «Трансэкспедыцыя», «Захад Трансэкспедыцыя», «Грузавая служба «Захад», «Газэнерджыхім» і «Сыравінныя рэсурсы Бел». Яна таксама была саўладальніцай другой беларускай крыптабіржы iExchange. Партнёрам біржы быў МТ-банк, які належаў да нядаўняга часу сям'і Алексіных. А пасля ўвядзення заходніх санкцыяў ён запісаны на фірму «Стонева Лімітэд», зарэгістраваную ў Эміратах дакладна на тым жа адрасе, што і кампанія Петра Трейд, сына Алексіна Дмітрыя. Трэці ўладальнік клінікі Мерсі – фірма «Грузавая служба», што называлася найбуйнейшым прыватным уладальнікам парку чыгуначных вагонаў у Беларусі. Цяпер асноўная доля ў ёй належыць бізнесоўцу Артуру Зубарыку, а саўладальнікам гэтай кампаніі з 2013-2015 года быў Александр Зайцаў, былы памочнік Віктара Лукашэнкі.
Ну і нарэшце ўладальніца нумар 4 Наталья Караткевіч. Як мы высветлілі з дапамогай кіберпартызанаў, гэта была жонка Артура Зубарыка. Летась яна была саўладальніцай грузавой службы, дзе меў долю былы памочнік Віктара Лукашэнкі ў адзін час з Артурам Зубарыкам. Хто ж такі гэты Артур Зубарык? Гэта бізнесовец, які разам са сваёй партнёршай раней меў дзелавыя стасункі з такімі дзялкамі беларускага бізнесу, як Алексей Алексін ды Александр Зайцаў. Захад называе гэтых беларускіх бізнесоўцаў кашалькамі Александра Лукашэнкі. Гэтыя ж самыя бізнесоўцы таксама маюць сувязі са старэйшым сынам Александра Лукашэнкі Віктарам. Кампаніі, якімі разам з партнёрамі валодае Артур Зубарык, займаюцца перапрацоўкай і транспартаваннем звадкаваных вуглевадародных газаў, больш вядомых як прапан і бутан. Яны выкарыстоўваюцца ў якасці паліва для аўтаў, папулярных у Польшчы і ўкраіне. Зараз бізнес Зубарыка прыпынены. Пастаўкі ва ўкраіну спыніліся з-за вайны, а ў Польшчу з-за санкцый. Газовые темы находятся под санкциями и вообще никак дела там не идут. Дарэчы, сям'я Зубарыка мае сувязі не толькі з набліжанымі да ўладаў бізнесоўцамі Зайцевым ды Алексіным. Да клінікі Мерсі жонка Артура Зубарыка і ягоны сын Эдуард Зубарык валодалі медычным цэнтрам Кравіра. Іхным партнёрам быў Александр Пракаповіч. Як мы высветлілі з дапамогай кіберпартызанаў, гэта сын былога кіраўніка Нацбанку Петра Пракаповіча, славутага нечаканай дэвальвацыі 11 года, правядзенне якой ён да апошняга моманту адмаўляў. Да прыходу ў Кравіру Александр Пракаповіч працаваў у кампаніі «Сыравінныя рэсурсы Бел», якой кіраваў Артур Зубарык. Цяпер Кравіра валодае Александр Пракаповіч разам з жонкай Кацярынай. Дарэчы, клініку Мерсі бізнесоўцы пабудавалі на крэдыты Беларускага банку развіцця і Сусветнага банку. Мы патэлефанавалі ўладальнікам клінікі Мерсі, каб даведацца іхную думку наконт сітуацыі, што склалася ў сувязі са справай медыкаў. Наталья Караткевіч не адказала на нашыя званкі, а ў размове з намі Артур Зубарык адмаўляў, што да клінікі Мерсі датычны Віктар Лукашенко. Бізнесовец таксама распавёў, што іх цяперашняя дзейнасць ніяк не звязаная са справай дактароў-ортапедаў. Мы к этому не имеем ни малейшего отношения. Тому, что произошло с врачами-ортопедами. Наша клиника как работала, наверное, так и работает. Па словах Артура Зубарыка, Мерсі знаходзіцца на тых жа умовах, што і іншыя клінікі. Не так даўно клініку правяраў камітэт дзяржкантролю. Ён пакінуў заўвагі па коштах, і яны былі выпраўлены, сцвярджае Артур Зубарык. А стоимость самой операции у нас сопоставима. С учетом того, что центр новый, кредиты надо гасить и обслуживать, абсолютно нормальная, адекватная стоимость за саму работу. Но уже протез каждый покупает по мере своих сил. У дакладзе краінаў СНД аб канкурэнцыі на рынках медычных вырабаў 2021 года сказана, што ў Беларусі зафіксавана дамінантнае становішча на рынку эндапратэзаў. Цяпер можна сказаць, што факт дамінантнага становішча ў Беларусі зафіксаваны яшчэ і для тых, хто гэтыя эндапратэзы ставіць. Пры гэтым, як падзяліліся з намі нашыя крыніцы, спадзеў у лекараў, у пацыентаў на тое, што ўладаў заклапоціць чужыя суставы, дужа малы. Ужо падчас падрыхтоўкі расследавання да эфіру нам стала вядома, што Міністэрства аховы здароўя з 16 траўня пазбаўляе ліцэнзіяў папулярныя прыватныя клінікі ЛАД і А1. Такім чынам, што мы высветлілі па выніках нашага расследавання? Да масавых арыштаў лекараў-артапедаў у краіне сапраўды існавала схема, згодна якой пацыенты пераплочвалі за эндапратэзы ў разы. Але галоўная схема разварочваецца на нашых вачах. Улады забаранілі рабіць аперацыі па ўсталяванню імпартных эндапратэзаў у дзяржаўных клініках, стварыўшы такім чынам умовы, пры якіх пацыенты могуць звярнуцца ў адзінае месца ў Беларусі – прыватную клініку Мерсі. Яе кантралююць бізнесовец Артур Зубарык і яго партнёрша Наталья Караткевіч. Гэтыя бізнесоўцы звязаны з Зайцевым ды Алексіным, якіх Захад называе гаманцамі Александра Лукашенка.